Добрый день, шановні читачі і глядачі. Меня зовут Нашинец Константин, я краязнаўца, і сёлета исполняется 85 гадоў з моманту яднання на заходняй і ўсходняй Беларусі. І калі казаць пра 17 верасня 1939 года, пра польскі час, то, безумоўна, трэба яшчэ і падкрэсліць, што папярэднічала гэтаму, чаму так адбылося. А папярэднічала гэтаму савецка-польская вайна. І гэты канфлікт, ён разгарнуўся з-за такіх поглядаў польскіх эліт. Як мы ведаем, па беларускіх землях на пачатку 20-го стагоддзя пранеслася і Першая сусветная вайна, і потым разгарнулася грамадзянская вайна пасля кастрычніцкай рэвалюцыі. І, карыстаючыся гэтым, з такой слабасцю савецкай дзяржавы, польскія эліты на чале з Юзефам Пілсудскім вырашылі аднавіць польскую дзяржаву ў межах 18 стагоддзя. І разгарнуўся ўзброены канфлікт, які пачаўся ў лютым 1919 года. І наступленне польскіх войскаў яно было такім даволі паспяховым для іх, і ўжо праз 3 месяцы ў ліку акупаваных тэрыторый была і наша з вамі Слабцоўшчына. І такая сітуацыя з акупацыяй, яна цягнулася каля году, пакуль войскі Заходняга фронту на чале з Міхаілам Тухачэўскім не пачалі вызваленчы паход і маштабны наступ і адкінулі ворага ажно да Варшавы. І адзін з самых балючых момантаў любой вайны, як мы ведаем, гэта пры адступленні, калі адступаючы бок, ён імкнецца забраць з сабой хоць што-небудзь, хоць як-небудзь нашкодзіць. І здараюцца пагромы, адбываецца марадзёрства. І, на жаль, такая сітуацыя не абмінула і нашу з вамі Слабцоўшчыну. І дзякуючы архіўным крыніцам мы можам трошкі аднавіць падзеі тых дзён, якія адбываліся ў Стоўцах з 10 па 12 ліпеня 1920 года. Дзякуй Богу, ніхто з жыхароў не загінуў, але вядома пра тое, што адна з жанчын была параненая, згарэла 4 жылыя дамы і 13 гандлёвых крам на нашай кірмашнай плошчы, сённяшняй плошчы Леніна. І таксама адбывалася яшчэ прымусовае зразанне барод у яўрэйскага насельніцтва. То бок адбываліся такія пэўныя здзекі са звычайных мірных жыхароў. І, як, напрыклад, узгадваў Самуэль Тунік, это прадстаўнік такога даволі вядомага яўрэйскага роду са Стоўцаў, квітнела вельмі вымаганне грошай, што да яго забеглі польскія жаўнеры і запатрабавалі, наставілі на яго стрэльбу і запатрабавалі пэўную суму грошай, каб яго не забіць. Ён безумоўна аддаў ім грошы. Праз некалькі хвілін прыйшла ўжо іншая група жаўнераў, якая таксама пачала патрабаваць грошы. Ён зноў аддаў ім грошы, і калі ўжо прыйшла 4-я ці 5-я група жыхароў, ён ужо вымушаны быў бегчы да суседзяў, каб браць пазыку, толькі застацца жывым. І трэба яшчэ азначыць, што звесткі пра тое, што палякі адступаюць, яны луналі, перадаваліся з вусна ў вусны па мястэчку задоўга да 10 ліпеня, і найбольш прадпрымальныя грамадзяне, яны вырашылі скінуцца грашыма і пайшлі да камендантаў горада, каб ўсё ж такі забяспечыць нейкую такую сваю недатыкальнасць, каб іх пры пагромах ўсё ж такі не чапалі. І камендант польскі іх вельмі аддзячыў, хіба што не цалаваў рукі, абяцаў як толькі магчыма дапамагаць ім. Але, тым не менш, пры адступленні ён быў у ліку першых, хто забіраў іх усе рэчы. Забіралі ўсё, што заўгодна. Забіралі грошы, каштоўнасці, ежу, мэблю, нават адзежу. Як па ўспамінах Леона Мельцинсона, таксама даволі знакаміты яўрэйскі род, пры паляках, напрыклад, у іх было сваё ўласнае фотаатэлье. У іх забралі нават дзіцячую падушку і навалачку, якую палякі скарысталі для анучаў, для парцянак. І, як мы ўжо з вамі казалі, пра падпалы. Як па ўспамінах Сары Рудніцкай, яшчэ адной яўрэйкі, палякі падпалілі яе хату, і яна імкнулася збегаць за вадой, каб пачаць тушыць. Але на яе наставілі стрэльбу і чакалі роўна таго часу, пакуль ужо цалкам хата не была ахоплена агнём. Толькі калі хата была ўжо ахоплена агнём, палякі сышлі, але тушыць, на жаль, было ўжо позна. Здараліся і вельмі такія трагікамічныя сітуацыі. В одну з хат ворваліся польскія жаўнеры, пачалі збіваць
гаспадароў і забіраць все, што ім трапляла на вочы. І гаспадар выбег і паклікаў польскага афіцэра па дапамогу. Прыбег афіцэр, выбачыўся, сказаў, што яму вельмі сорамна, што такія паводзіны жаўнераў яны шкодзяць іміджу польскай дзяржавы, і выгнаў іх. Але дзесьці праз гадзіну ён вярнуўся ўжо на аўтамабілі, наставіў зброю і запатрабаваў пагрузіць яму ў машыну все, што ён толькі хацеў. Дзякуй Богу, увечары 12 ліпеня палякі ўсё ж такі адступілі са Стоўбцаў, і войскі Чырвонай арміі адкінулі іх ажно да Варшавы. Але з-за такіх тактычных памылак ўжо ўвосень гэтага ж году зноўку арэнай баявых дзеянняў стала наша Міншчына. І такім напамінам пра тыя моманты з'яўляюцца вайсковыя могілкі ў Новым Свержні, рупліва адноўленыя мясцовымі жыхарамі, і большасць дат на іх гэта кастрычнік 1920 года. У гэтыя дні ўжо ішло абмеркаванне аб перамір'і, але, як мы бачым, ні ў чым не павінныя людзі з абодвух бакоў працягвалі гінуць. І ўсё ж такі мір быў дасягнуты, было часовае перамір'е ў кастрычніку 20-го году, а ў сакавіку наступнага году здарылася сумная домная падзея, Рыжскі мірны дагавор, паводле якога Беларусь была разарвана на заходнюю і ўсходнюю Беларусі. І гэты час, гэтыя 18 год, гэта даволі супярэчлівы час для нашых стоўбцаў, бо з аднаго боку наша чыгуначная станцыя была фактычна першай у так званым капіталістычным свеце. Наш чыгуначны вакзал быў пабудаваны рэкордныя тэрміны, тут узводзілася добрая інфраструктура, стоўбцы былі на сусветных мапах, гучалі ў замежнай прэсе, але за ўсім гэтым, за святлом шыкоўнага будынку вакзала, хавалася незадроснае жыццё мясцовых жыхароў, якія былі пазбаўлены шматлікіх правоў сваіх, і на сваёй зямлі яны адчувалі сябе як госці. Але, як мы ведаем, все ж таки гістарычная справядлівасць перамагла, і ў верасні 1939 года, дзякуючы вызвалічнаму паходу Чырвонай арміі, тэрытарыяльная цэласнасць была адноўленая. І мы сённяшнія павінны ведаць, памятаць пра тыя падзеі і памятаць таксама, што ім папярэднічала, пра тыя жудасныя дзеянні, пра тыя пагромы, якія чыніліся польскімі жаўнерамі. На гэтым все. Дзякуй вам за увагу.